Чаму Лукашенко нагнятае абстаноўку? Што чакае самага вядомага беларускага гумарыста? А таксама якія новыя падрабязнасці страшнай гісторыі сталі вядомыя толькі цяпер? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко экстрана сабраў нараду па пытаннях вайсковай бяспекі. Галоўная тэма – сітуацыя на мяжы з Украінай. То, что Беларусь находится в центре внимания геостратегических интересов нашей планеты, мы знаем об этом давно. Это одна из причин, в том числе нарастания напряжения и напряженности у наших границ. Яшчэ зусім нядаўна Лукашенко хваліўся, як там усё спакойна. Маўляў, ён нават адвёў войскі. Цяпер жа усё наадварот. Ён паказальна хвалюецца і нагнятае абстаноўку. Лукашенко радыкальна змяніў рыторыку і ўжо заяўляе пра напружанасць на мяжы, а яго міністр абароны Віктор Хрэнін пра высокую верагоднасць правакацый. Прычым Лукашенко зноў заперажываў пра каліноўцаў і іншых добраахвотнікаў і зноў завёў старую песню пра ўварванне ў Беларусь. За пределами нашей страны из числа особенно беглых наших, которые покинули Беларусь, формируются разного рода хоругви и, как они громко называют, полки, целые корпуса для того, чтобы вторгнуться в определенный период времени в Беларусь и взять власть и повернуть страну вспять. Мы тоже это видели и знаем. У выніку Лукашенко падкрэсліў, што і на мяжу ён адправіў ужо частку войскаў, і да дыверсантаў гатовыя як ягоныя спецслужбы, так і Мінабароны. Таму падобна тут варыянтаў два. Альбо ўварванне украінцаў у Расію сапраўды трывожыць Лукашенку, і ён сапраўды пабойваецца аналагічных падзей у Беларусі, альбо гэтая планёрка проста паказальная, каб трохі папалохаць беларусаў, а пасля адразу ж і супакоіць. Следчыя агучылі новыя падрабязнасці страшнай гісторыі. 13 жніўня ў Мінску АМАП спрабаваў затрымаць Александра Ліпскага, які апошнія 3 гады быў у вышуку за забойства. Прычым у вышуку таксама была і ягоная маці, але ж невядома чаму. Падчас затрымання мужчына пачаў страляць і ў выніку быў забіты сілавікамі. Цяпер жа сталі вядомыя новыя факты і пра самого Александра Ліпскага, і пра яго маці, і пра загадкавае забойства, якое ён здзейсніў 3 гады таму. Александру Ліпскаму было 32 гады. Ён нарадзіўся ў Светлагорску, але ў 2009 годзе сям'я пераехала ў Мінск. Прычым сям'я была самай звычайнай. Маці працавала рабочай на заводах і прыбіральшчыцай, а бацька быў на вахтах у Расіі, у асноўным буравіком на нафтавых станцыях. У Мінску Ліпскі скончыў юрфак і пасля працы ў шэрагу кампаній адкрыў сваё ІП. Але галоўнай адметнасцю хлопца быў яго дзіўны характар. Александр быў адначасова вельмі закрытым і вельмі канфліктным. Ён не вёў соцсетак, і ў інтэрнэце амаль няма яго фота. Адзіным сябрам Ліпскага, як кажуць, была яго маці. Але ж, па словах суседзяў, хлопец пастаянна ладзіў скандалы з усімі на свеце і хадзіў з уключанай камерай мабільнага тэлефона, каб пасля выкарыстоўваць відэазапісы супраць людзей, з якімі ён вёў бясконцыя спрэчкі. Александр Ліпскі пастаянна пісаў скаргі ў ЖЭС, міліцыю, тэлефанаваў у ДАІ і абураўся дрэннымі паркоўкамі каля дома. Высвятляў адносіны ён і з суседзямі. Адзін з такіх канфліктаў і выліўся пазней у крывавую гісторыю. Усё пачыналася як звычайныя побытавыя разборкі. Ліпскі абвінавачваў сям'ю, якая жыла над ім, што тыя заліваюць яго кватэру. Інфармацыя не пацверджвалася, але хлопец пайшоў далей і абвінаваціў мужа з той сям'і, што ён нібыта звязаны з крымінальным светам Украіны. Цяпер следчыя кажуць, што і гэта былі проста фантазіі Ліпскага, але ж скончыліся гэтыя фантазіі трагічна. Спачатку паміж Ліпскім і тым суседам зверху адбылася бойка. Хто яе пачаў, невядома, але ў выніку на Ліпскага завялі крымінальную справу за нанясенне менш цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Саджаць хлопца не сталі, і яму далі 4 гады хіміі і вялікі штраф. Прычым тут да канфлікту далучылася маці Ліпскага Раіса. Яна паказала следчым сляды пабою і сцвярджала, што яе збіў той сусед, з якім сварыўся яе сын. Вось толькі яна не ўлічыла, што ў двары дома стаялі відэакамеры. На запісу было бачна, што сусед яе не чапаў, а жанчына сама наўмысна ўпала на асфальт і білася галавой, каб пазней паказаць праваахоўнікам цялесныя пашкоджанні. Пазней сусед разам з жонкай пераехаў з той кватэры, але
Але Ліпскі не забыўся пра свае крыўды і ў лістападзе 21 года пайшоў помсціць. Што менавіта стала апошняй кропляй, невядома. Як невядома і адкуль у звычайнага мінскага хлопца знайшоўся баявы пісталет. Але ў выніку Ліпскі прыйшоў у кватэру, дзе, як ён думаў, знаходзіцца яго крыўдзіцель. Вось толькі там жылі ўжо зусім іншыя людзі, сваякі таго суседа, таксама муж і жонка. Ці разумеў Ліпскі, што перад ім зусім іншая сям'я, загадка, але ж жанчыну, якая адкрыла яму дзверы, ён застрэліў адразу. Затым хацеў забіць і яе мужа, але пісталет даў асечку. У выніку сусед, каб выратавацца, выскачыў з балкона 5-го паверха. Ён атрымаў цяжкія траўмы, але застаўся жывы. Пасля забойства Александр Ліпскі, як ужо вядома, знік разам са сваёй маці. Папярэдня ён перабраўся на поўнач Расіі, у горад, дзе працаваў яго бацька. Праз мужчыну сілавікі і выйшлі на хлопца. Ліпскага вырашылі затрымаць у мінскай кватэры. Ён хаваўся на балконе, які быў абсталяваны спецыяльнай схованкай. Далейшыя падзеі вядомыя: перастрэлка і забойства забойцы. Але ж дзе знаходзіцца яго маці Раіса Ліпская, якая 3 гады была ў бягах разам з сынам, невядома і па сёння. Следчыя абвясцілі яе ў вышак як зніклую без вестак. Найвядомейшага беларускага гумарыста на радзіме чакаюць не прэміі ці ўзнагароды, а суд. Сілавікі пахваліліся, што на коміка Славу Камісаренка завялі так званую спецвытворчасць. Славу вінавацяць ажно па 3 артыкулах крымінальнага кодекса Беларусі. Гэта распальванне варожасці, абраза прадстаўніка ўлады і паклёп на Лукашэнку. Цяпер гумарыста, які даўно выехаў за мяжу, будуць судзіць завочна ў Мінску. Камісаренку пагражае да 6 гадоў калоніі. Радасць у чыноўнікаў Лукашэнкі. Еўрасаюз увёў забарону на пастаўкі ў Беларусь адзення секонд-хенд. З гэтай нагоды лукашэнкаўскае міністэрства замежных спраў нават апублікавала яхіднае паведамленне. Маўляў, ой-ой-ой, які жах, як жа мы будзем далей жыць. І такое зларадства зразумелае, бо для беларускіх чыноўнікаў рашэння Еўрасаюза гэта сапраўдны падарунак. Секонд-хенды, якіх апошнім часам у нашай краіне станавілася ўсё больш і больш, вельмі раздражнялі чыноўнікаў. Яны лічылі, што менавіта секонд-хенды перашкаджаюць беларускаму легпраму паспяхова прадаваць сваю прадукцыю. Як звычайна, вырашаць праблему пачалі не з таго боку, і замест таго, каб падумаць пра спалучэнне цаны і якасці ў беларускіх тавараў, чыноўнікі пачалі змаганне з крамамі бэушнага адзення. Супраць секонд-хендаў уводзіліся абмежаванні і забароны, але ж іх колькасць усё роўна толькі расла. Цяпер жа, дзякуючы санкцыям Еўропы, лукашэнкаўцы святкуюць перамогу, але ж радуюцца яны рана, бо ў секонд-хендах людзі звычайна адзяваліся па 2 прычынах. Яны шукалі альбо брэндавыя тавары, альбо проста танныя, але якасныя. Беларускі легпрам у сваю чаргу першага не можа прапанаваць дакладна, ну а з другім таксама ёсць пытанні. Трагічная гісторыя адбылася ў Магілёве. Там катанне малога з горкі скончылася пераломам чэрапа. 3-гадовы хлопчык палез на горку на дзіцячай пляцоўцы, кавалак якой быў адламаны, але бацькі малога гэтага не заўважылі, а каля самой горкі ніякіх папярэджанняў пра паломку ці агароджы таксама не было. У выніку дзіця вылецела за межы канструкцыі на вышыні каля 2 метраў ад зямлі. Хлопчык атрымаў сур'ёзныя траўмы, пераломы цемянной і патылічнай костак з пераходам на падставу чэрапа. Цяпер малы знаходзіцца ў бальніцы, а справай заняліся следчыя. Новыя падрабязнасці яшчэ адной загадкавай справы. 64-гадовага ксяндза з Воложына ўжо 9 месяцаў трымаюць у СІЗА КДБ. Пробашчу касцёла святога Язэпа Генрыху Акалатовічу ставяць у віну здраду дзяржаве. І гэтае абвінавачванне для святара, скажам так, нетыповае. Вядома, што суд можа адбыцца ў верасні альбо кастрычніку, але працэс будзе закрытым. Цяпер выданню Католік Лайф удалося даведацца, што святара абвінавачваюць у здрадзе, бо ён нібыта перадаў камусьці нейкую сакрэтную інфармацыю і тым самым нанёс шкоду на вельмі вялікія грошы. Гаворка ідзе пра суму каля 1 мільёна еўра, але іншыя дэталі трымаюцца ў сакрэце. Наколькі вядома, Генрых Акалатовіч адмаўляецца прызнаваць сябе вінаватым. Паводле інфармацыі выдання, ён трымаецца і не падае духам, аднак пераносіць заключэнне вельмі цяжка. Акрамя сталага веку, у яго ёсць сур'ёзныя праблемы са здароўем, бо ў яго амаль выразаны страўнік пасля некалькіх аперацый. Цяпер ксяндзу пагражае да 15 гадоў калоніі. Збіў жанчыну і пагражаў забіць.
Ну нічога страшнага. Дзіўную і дзікую судовую гісторыю заўважыў партал «Зеркала». У Драгічынскім раёне пенсіянер выпіваў разам са сваёй знаёмай і захацеў любошчаў. Жанчына адмовіла, але госць раз'юшыўся і кінуўся на яе з кулакамі, а пасля схапіўся і за качаргу. Падчас збіцця ён пагражаў жанчыне смерцю і абяцаў закапаць яе ў скатамагільніку. Калі няшчасная страціла прытомнасць, агрэсіўны кавалер проста сышоў. Жанчына апрытоміла і ўся ў крыві прыйшла да суседкі па дапамогу. Пазней у яе дыягнаставалі пералом костак носа і правай вачніцы, а таксама шматлікія сінякі і раны на целе. Акрамя таго, у жанчыны пачаліся правалы ў памяці. І вось справа дайшла да суда, але ж траўмы жанчыны кваліфікавалі як менш цяжкія цялесныя пашкоджанні, і вырак вас здзівіць. Агрэсара прызналі вінаватым і ў збіцці, і ў пагрозе забойствам, але ж саджаць яго суд не захацеў. Мужчына атрымаў 2 гады і 3 месяцы хатняй хіміі, то бок ён застанецца дома, але пад кантролем міліцыі. Такі вось беларускі парадокс. За каментар ці сарваны сцяг сённяшнія суды караюць больш жорстка, чым за збіццё жанчыны качаргой. Міліцыянер сказаў, што ён міліцыянер. І вельмі аб гэтым пашкадаваў. У прыбіральні аднаго з лідскіх бараў пачалася бойка паміж 2 наведнікамі. Выпадкова у той жа прыбіральні аказаўся супрацоўнік міліцыі, які спрабаваў спыніць байцоў. Ён казаў, што ён з міліцыі, але ўсё пайшло не па плане. Праціўнікі сапраўды спынілі бойку, бо аб'ядналіся і ўдваіх навалялі міліцыянту. Фінал, праўда, выйшаў зусім невясёлы. У выніку абодвух хлопцаў судзілі за гвалт у дачыненні да сілавіка. Аднаму далі 1,5 года хіміі, а другому 3 гады калоніі. Масавая хвароба ў дзіцячым санаторыі на Кобрыншчыне. Гаворка ідзе пра дзіцячы рэабілітацыйны аздараўленчы цэнтр «Колас». Там выяўлена адразу 37 выпадкаў захворвання вострай кішэчнай інфекцыі, 33 з іх у падлеткаў і яшчэ 4 у выхавальнікаў. Цяпер на месцы здарэння працуе санітарна-эпідэміялагічная служба. На шчасце, у большасці хвароба працякае лёгка, і Мінздароўя падкрэслівае. Наяўнасць віруса не звязаная з арганізацыяй харчавання на аб'екце, а першыя выпадкі захворвання выявіліся ў дзень прыбыцця новай змены дзяцей. Пасля інфекцыя распаўсюдзілася кантактна-бытавым шляхам. Кранальная гісторыя з Гродна. Там пажылы мужчына з кіёчкам не мог перайсці дарогу. Мінакоў побач не было, але ў выніку дапамог кіроўца машыны, якая спынілася на пешаходным пераходзе. Мужчына выйшаў з машыны, узяў пажылога чалавека пад руку і разам яны прайшлі праз пераход. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.